Марина Михайловна, я не дочитала «Новую землю». Можно я наступный раз почитаю? Патрэбен все-таки подкаст псіхатэрапія я не ведаю кожны раз мы до гэтага вяртаемся что нам тут патрэбен трэці які ўсё раскладзе. Ну гэта значыць што ён колас. Забілі зайца не забілі, але брат гуку нарабілі. Спіс на лета. Падкаст пра беларускую класіку, якую табе нарэшце захочацца прачытаць. Прывітанне шаноўнае, з вами Марина Козлоўская, выкладчыца літаратуры. І Дар'я Белькевіч, паэтка і арт-менеджерка. І сёння мы размаўляем пра Якуба Коласа. І яго творы «Новая зямля» і «Сымон Музыка». Бачыце, на ростанях ігнаруем. Але вы можете не ігнараваць. У нас ёсць сёння такое цікавае супадзенне, што мы записываем гэты падкаст на вуліцы Міцкевіча, але, на жаль, не Константина Михайловича, а Адама Міцкевіча. І можна тады пачаць з новай зямлі, правда, Марына, і падумаць, на які ж твор літаратуры гэта яшчэ падобна. Літва ойчызна моя, ты естиш як здоров'я. Мой родны кут, як ты мне милый, забыть тебе не маю силы. Пан Тадеуш, безумоўна, это сялянскі пан Тадеуш. Увогуле, я чытала «Новую зямлю» і думала, ну вось рыхтуючыся да падкасту, навошта я яе чытаю? Што ўвогуле можа прымусіць чалавека у свядомым узросце цалкам ад пачатку да канца перачытаць «Новую зямлю»? Ну, я магу зразумець, што хочацца перачытаць нейкія пэўныя моманты, можа быць звязаны там са школьнымі ўспамінамі. Я, напрыклад, вучыла на памяць пра чым рэчка Кастуся займае, і калі-нікалі я гартала кнігу, якая, дарэчы, уже новым выданні выйшла ў выдавецтве Папуры з ілюстрацыямі Лізы Лянкевіч. Прыемнае вельмі выданне, усім раю. Я яго гартала больш, чым чытала. Ці там, напрыклад, наступае Вялікдзень, хочацца прачытаць пра Вялікдзень. Ці каляды, хочацца прачытаць пра каляды. Ну вось так я перачытвала «Новую зямлю» кавалкамі. Але вось цалкам, ну это мне здаецца настолькі ўсё шматслоўна, такая ода кожнай там травінцы, дрэву, лесу, лугу, возеру, лужыне. І гэта ўсё паўтараецца і настолькі замыльваецца вока, каб уже адрозніць гэтае пісанне. Думаеш, навошта я іх чытаю, гэтае пісанне? Давай пачнем з таго, навошта ён гэта пісаў. Вось, навошта я гэта буду чытаць? Мы можам гэта для сябе абсалютна нармальна ўсвядоміць і на сябе нейкім чынам спраецыраваць. Бо абедзве гэтыя паэмы, якія складаюць такі нацыянальны эпас, і гэта вельмі важна. Бо як толькі з'яўляецца на мапе свету нейкі этнас, ён спрабуе застаўбіць сабе месца пры дапамозе эпасу. І гэтую функцыю у нас адыгрывае акурат «Новая зямля», функцыю нацыянальнага эпасу. Так вось гэты нацыянальны эпас, гэта ж для Коласа вельмі асабістая гісторыя. Ён той Костусь, пра якога рэчка займае. Так? Я заўважыла, што ён імёны персанажаў даў як свае бацькі. Ну, таму што ён апісвае сваю сямейную гісторыю, і ён яе апісвае, седзячы ў Менскім астрозе. Ён палітвязень, ён зняволены чалавек, у якога вельмі многа часу з аднаго боку. З іншага боку, гэта чалавек, які страшна сумуе па сваім дзяцінстве, сумуе па тым знаёмым свеце, з якога ён вырваны. Гэта як, не ведаю, у чужаніцы у Альбера Камю. Калі мне будзе дадзены дзень жыцця, я буду ўзгадваць всё жыццё свой вось гэты пакой, хадзіць па коле па гэтым пакоі, ўзгадваць гэтыя рэчы. Для Коласа гэта вельмі такая тэрапеўтычная гісторыя. Кожная гэтая травінка – гэта спроба нагадаць самому сабе, што гэты свет рэальны. Не той, у якім ты сядзіш, а той, з якога цябе вырвалі, вот ён рэальны, і яму страшна важна туды вярнуцца. І гэта паэма вялікая такая, апрача таго, што гэта нацыянальны эпас, гэта вялікая псіхатэрапія для аўтара гэтага тэксту. Ну, слухай, ён, наколькі я памятаю, пісаў яе, доўга рэдагаваў, рыхтаваў, то бок каля 15 гадоў заняло ў яго напісаць «Новую зямлю» і «Сымона Музыку». Хаця, канешне, ты ўзгадваеш толькі турму, але ў яго ж там былі яшчэ рэпрэсіі, іншыя кшталту і ўвогуле шмат усяго кепскага у жыцці. То, можа быць, гэта рэальна, усе гэтыя 15 год ён знайшоў сабе такую арт-тэрапію. І гэта не проста такая асабістая арт-тэрапія, гэта была арт-тэрапія
цэлай нацыі. Раней, вот, калі ў савецкія часы людзі паляцелі ў космас, разважалі, што там іншапланетнікам пра нас распавесці. Да? Быў такі чэлендж, якую беларускую кніжку вы прапануеце паслаць у космас для таго, каб пра нас даведаліся на іншых планетах. І адказ ад беларускай літаратуры быў акурат «Новая зямля», бо ён гэты тэкст адлюстроўвае тую Беларусь, пра якую вот з часоў Багушевіча ўсё пісалася, але іншым бокам адлюстроўвае гэтую Беларусь. Мы ўжо каторы падкаст разважаем пра вось гэтую сялянскую праблематыку, пра тое, што гэтае сялянскае жыццё было паказана страшна, цёмна, безнадзейна. Але тут не так. У Коласа гэта абсалютна не так. То бок ён узгадвае сваё дзяцінства, але адначасна ён стварае нам вобраз такой сялянскай цывілізацыі. Цывілізацыі, якая жыве ў цыклічным часе. І мы ў гэтай паэме рухаемся ў гадавым цыкле, праўда? Ад тых блінцоў, якія пякліся да сняданку, праходзім да вясновых розных справаў і разам з ягонымі героямі нешта садзім. Падглядаем пчол, займаемся касавіцай, і ідуць касцы, звіняць іх косы, вітаюць іх буйныя росы. Ведаю чалавека, які толькі гэтыя два радкі ведае з беларускай літаратуры, але яны заселі ў яго ў памяці. І, уласна, рухаемся да калядаў і знаходзімся ў гэтым цыкле сялянскай цывілізацыі, дзе ўсё самадастаткова, бо яны у лесе, яны ёсць вось гэтая мадэль чалавецтва, якую мы з вами назіраем у гэтай паэме, дзе ўсё прыгожа. І ён апісвае гэты свет вельмі прыгожым, апісвае яго. Ну, хочацца блінцоў гэтых паспытаць. Так, я згаджуся, я калі перачытвала, і вось былі гэтыя апісанні страў, і я чытаю і разумею, што мне ўжо слюні цякуць, мне ўжо хочацца ўсё гэта пакаштаваць, прыгатаваць ці схадзіць, не знаю, у якую-нибудь рэстарацыю беларускай кухні. Мне там мачаначку зрабілі, там яшчэ штосьці. І мне падаецца, што Колас напісаў сам сабе нейкі такі беларускі дзен, у які ён сам сыходзіў, калі яму было кепска. Вось штосьці такое мне адчуваецца. Ну, як мы хаваемся ва ўспамінах дзяцінства і спрабуем там знайсці для сябе такое месца сілы, дзе ўсё ў парадку, дзе ёсць бацька, ёсць дарослы, які нясе за цябе адказнасць і... Ну, это заўсёды лягчэй, правда? Калі нехта можа гэтую адказнасць узяць на сябе, дзе ўсё гарманічна, дзе побач браты і сёстры, дзе ёсць зразумелы свет, дзе ты накормлены, дзе ты прыстроены, бо ў цябе ёсць маса гэтых абавязкаў, і дзе ты натуральны чалавек, бо ты на ўлонні прыроды, ты вось у гэтым космасе, і табе там добра. І гэта самае галоўнае, бо калі мы спрабуем пра гэтую беларускую літаратуру і пра жыццё беларусаў скласці сабе ўяўленне з беларускай літаратуры таго часу, то вот у гэтае жыццё зусім не хочацца патрапіць. Да? Это вот кепска будзе. А у паэме Коласа хочацца пажыць. Вот ты пра стравы, давай адразу да тэксту. Ежа на каляды. Як мы сабе гэта ўяўляем, да? Галадалі нашы продкі. З паэмы «Новая зямля» вынікае, што ў гэтай сялянскай сям'і, якую апісвае Колас, у яго сялянскай сям'і 5 кароў і бычок. Ну так сабе, да? Бедныя людзі. Давайте пра ежу. Бо гэта шмат у чым паэма пра культ ежы і пра асалоду. Гэта тое, чаго у беларускай літаратуры страшна не ставала. Асалода ад працы, ад жыцця, ад існавання вось у гэтым свеце. Ежа на каляды. І вось вячэра зачалася. Спыніцца мушу я на квасе. Ён колер меў чырванаваты. Тут быў таран, мянёк пузаты, шчупак, лінок, акунь, карась, кялбок і ялец, плотка, ясь, яшчэ засушаныя з лета. Але не ўсё яшчэ і гэта. Аздоблен квас быў і грыбамі, выключна ўсё баравічкамі. Цыбуля, перчык, ліст бабковы. Ну не ўясіць, каб я здаровы. Пільную цішком, скажу, між намі, каб і язык не ўцёк часамі. За квасам елі верашчаку, а потым блінчыкі на маку, а там ламанцы праснакі з пшанічнай добрае мукі, а мака ў сок такі салодкі, ламанцы ў ім, ну як калодкі. Так добра макам праняліся, у рот паложаш, абліжыся. За прасначкамі ішлі кампоты, кісель з мядовую сытою, вячоры скончылі куццёю. Але ж елі без ахвоты, абы падатак той аддаць, стары звычай ушанаваць. І после гэткае вячэры жывот выпучваўся без меры, а з-за стала, як уставалі, то нават трохі і стагналі.
Я думаю, тут наши слухачы павінны націснуць на паузу і пайсці пакушаць. Пасля зноў вярнуцца. Сама мне здаецца, бо рэцэпт ён, прынамсі квасу, ён нам тут выдаў. І тое самае будзе яшчэ з велікоднымі гэтымі стравамі. Ну, мне цікава, што такім чынам яшчэ фіксуецца традыцыя такая кулінарная, і я чытала кнігу «Калядны стол» Зараславы Камінскай, і калі там апісвалася таксама ежа, стравы, як яна гатавала з маці, з бабулі, як нейкія рэцэпты перадаваліся, я узгадвала «Новую зямлю» і падумала, што вось гэтая кніга, яна такая сучасная, карацейшая, дзякуй Богу, «Новая зямля». Усім раю пачытаць. Ну і гэта адказ людзям, якія кажуць, што няма беларускай кухні. Што нічога ў нас такога не было, апрача дранікаў. І адзінае, пра што мы можам паспрачацца, это ўсё-такі дадаваць муку ці не. Ну вот Колас як бы нам паказвае сярэднестатыстычную сялянскую сям'ю, больш за тое сям'ю, якая была на службе, у якой не было сваёй зямлі, то бок яны нанятыя. Бацька Коласа ляснік. І ўласна, ну вот як выглядала гэтае жыццё. Ён нам апісвае гэты прыгожы беларускі космас, больш за тое апісвае вельмі важны момант. Бо калі мы паспрабуем паглядзець, што адбылося з Коласам і з беларусамі з часоў, калі вот ён сядзеў у гэтым мінскім пішчалаўскім замку і у барадзе хаваў рукапіс новай зямлі ад обшукаў, да моманту, калі гэты рукапіс будзе надрукаваны, ну то адказ просты. Першая сусветная, якая разбурыла гэты свет шмат у чым, адбылася пара-тройка рэвалюцый, вайна з палякамі, аднаўленне альбо здабыццё незалежнасці краіны, пра якую марылі нашаніўцы, і страта гэтай незалежнасці. І ў выніку Колас друкуе гэты тэкст нібыта ў незалежнай Беларусі. Вот ёсць БССР 25-го года. Але варта памятаць пра тое, што гэта БССР у межах 6 раёнаў Мінскай вобласці. Бо добрыя суседзі ўсё астатняе разабралі. І ўласна ён апісвае нам свет, які быў беларускай марай і які знік, якога на сённяшні момант няма, і гэта ёсць у паэме. І зараслі не палынамі, ні крапівой, ні драсянамі, ні чаратом, ні лебядою, а беларускую бядою. Ды покі будзе сэрца біцца, яно не можа пагадзіцца ні з гэтым гвалтам, ні з бядою над нашай роднаю зямлёю. Эх, мілы край адвечнай мукі, пракляты будзьце вусны, рукі, што на цябе ланцуг кавалі і ў твар зняважліва плявалі. Няхай агонь і жар пакуты навекі спаліць здзек той люты, які спрадвеку там пануе, над тым, хто родны скарб шануе і хто ўсім сэрцам і душою астацца хоча сам сабою. Жыві ж наш край, няхай надзея гарыць у сэрцы і мацнее, што хоць не мы, дык нашы дзеці убачаць цэльным цябе ў свеце. І для яго ёсць вось гэтае паняцце мяжы, якая ўсё падзяліла, і краю цывілізацыі, якая на яго вачах знікае. Вось-вось ужо гэтае сялянства і тое, што ён апісвае, яно будзе знішчанае. Ну, яшчэ пройдзе 5 гадоў, і ўсё. То бок ён нам фіксуе гэтую прыгожую беларускую нацыю. Ён робіць майстар-клас для ўсіх. Бо пасля Коласа ў гэтай тэме няма чаго рабіць. Вот ты напісаў новую зямлю, і ўсё. І гэтая сялянская тэма, яна на доўгі час затухае. Ну, можа быць, не ведаю, Гілевіч у родных дзецях яшчэ паспрабуе нейкім чынам, нейкім бокам туды вярнуцца, але пасля Коласа там няма чаго рабіць, таму што ўсё будзе ўспрымацца як другаснае. Вот ён задае гэтую планку і паказвае нам цывілізацыю, якой больш не будзе. І мы, беларусы, сялянская нацыя, вот так яно выглядала, гэтае жыццё. Давайте з ім развітаемся. Я так заўважыла на працягу ўсёй паэмы Міхал, бацька Костуся, ну, напэўна, галоўны герой, можна яго назваць галоўным, хоча прыдбаць кавалачак зямлі, і для яго гэта такая мара, пры тым, што вось зямля гэта ў той час было раўно свабода. І ад паноў і дабрабыт сваёй сям'і вельмі, канешне, залежаў вось менавіта ад зямлі. Якая яна будзе, ці будзе яна ўвогуле. І мне падаецца, што дзеці, якія чытаюць зараз у школе, там сярод ідэй глобалізацыі ці там эміграцыі, ім будзе, напэўна, не вельмі зразумела, чаму вось людзі так трымаліся за гэтую зямлю. Ну, это залежыць, у якой школе канкрэтна ты сядзіш, у якой краіне, скажам шчыра, бо мне здаецца, што у тых абставінах, у якіх мы апынуліся, гэты тэкст абсалютна па-іншаму зараз чытаецца.
І увогуле беларуская літаратура абсалютна па-іншаму чытаецца не толькі праз тое, што ты вырас, але і праз тое, што ты набыў гэты досвед, у тым ліку і досвед адарванасці ад зямлі. Новая зямля тэкст, які трэба чытаць пасля 30. Што ён робіць у 9 класе, я не ведаю. Я разумею, што трэба людзям паказаць, што ёсць такі тэкст, але я сабе, шчыра кажучы, не ўяўляю сярэднестатыстычнага 9-класніка, чалавека 15 гадоў, які здолее дачытаць новую зямлю да канца. Пасля 30 адкрываецца гэтая чакра, калі пачынаеш задумвацца, што домік за горадам з градачкай, дзе расце пятрушачка і кропчык, і свой агурок, які смачнейшы нашмат, бо ён свой, што гэта не такая кепская ідэя, што пара ўжо вастрыць лыжы для таго, каб выпасці з гістарычнага часу, час вечнасці і прыроднага цыклу. Каб пачуць, там, не ведаю, жаўрукоў альбо салаўёў, каб бачыць, як заходзіць сонца, а не проста сядзець у кампе без конца. І, уласна, вот тады коласы трэба чытаць. Тады адкрываецца разуменне гэтага тэксту. Ведаеш, я заўважыла такую тэндэнцыю, што многія дарослыя людзі, ўжо мае бацькі, ўзроста маіх бацькоў, яны ведаюць новую зямлю на памяць кавалкамі. І пры гэтым любяць яе так. А ці ведаюць, адкуль яны яе ведаюць? Я думаю, што большасць ведае. І любяць яе вось дэкламаваць і распавядаць. І... Ой, стой, я тебе перапыню, у меня есть классная гісторыя. У мяне быў страшны траўматычны досвед на пачатку маёй педагагічнай кар'еры. Досвед з 7-класнікамі. Адзін з раздзелаў новай зямлі чытаецца ў 7 класе. Ну, карацей, я была кепскай настаўніцай, бо гэта быў першы год размеркавання, я не ўмела з 7-класнікамі нічога рабіць. І апрача суцэльнага жаху, які паміж намі адбываўся, таму што я не ўмела, яны таксама не асабліва разумелі, што я ад іх хачу. Уласна, запомніўся адзін эпізод, акурат звязаны з новай зямлёй, бо яны мне здавалі на памяць гэты фрагмент. Это быў музычны каледж, яны былі музыкамі. Яны мне чыталі новую зямлю рэпчыкам, стоячы на партах з йоу-йоу. І я тады зразумела, што коласа акурат і такім чынам можна класна ўспрыняць, і ён заходзіць. Можа быць, паспрабаваць проста тут уключыць рэпера Ангста і новую зямлю вот так. Цікавы фармат выканання, і гэта яшчэ адна прыкмета таго, што колас вельмі добра рыфмаваў, калі гэта можна зачытаць рэпам. І нават 7-класнік гэта можа зрабіць. Ну, 7-класнік з музычнай адукацыяй, заўважна. Это важна. І калі гэта яшчэ не было мейнстрымам 20 гадоў таму назад. Уласна, што яшчэ важнага ў гэтым тэксце? Колас у гэтым тэксце фіксуе беларускую ментальнасць, пра якую мы ўвесь час гаворым, да якой мы ўвесь час звяртаемся. Бо вось гэтая тут, спроба ідэнтыфікаваць сябе праз месца, яна-то вырастае з гэтай улады чалавека над зямлёй. І гэта ўлада не толькі звязаная з чаркай-шкваркай, як ты казала, а яна звязаная з сістэмай каштоўнасцяў. Вот здавалася, мы абмяркоўвалі кепска будзе. Ну, хто такі гэты алендарка з календарка? Але ў сістэме яго каштоўнасці ёсць уяўленне пра свабоду, справядлівасць, і ён сябе вось гэтымі рэчамі мерыць. І тут мы таксама бачым гэтую шкалу ацэнкі, з якой гэтыя людзі да сябе падыходзяць. Уласна, тут гэтай важнасцю з'яўляецца свабода. Свабода, якую дае табе зямля, на якой ты працуеш, на якой ты Бог, бо ты прымушаеш гэтую зямлю ствараць, і якая дае табе незалежнасць, свабоду і магчымасць не задумвацца пра тое, які сёння вецер вее з захаду ці з усходу. Бо это такі сімвал беларускага раю. Вот ёсць кавалачак маёй зямлі, я гарадзіў плоцікам, унутры ў мяне рай, а вы там, ребята, хадзіце туды-сюды, мяне не пераймае. І мы бачым гэта тут. Зямля не зменіць і не здрадзіць. Зямля паможа і дарадзіць. Зямля дасць волі, дасць і сілы. Зямля паслужыць да магілы. Зямля дзяцей тваіх не кіне. Зямля аснова ўсёй айчыне. І для іх, для вось гэтых сялянаў, радзіма пачынаецца з кавалка гэтай зямлі і пасля разрастаецца, як кругі па вадзе, калі камень кінеш. Што важна ў гэтым сэнсе, што колас не дае свайму герою, Міхалу, рэалізаваць гэтую мару. Вось, я хацела... Гэта падман. Чаму падман? Бацька коласа жыў далей. А, у сэнсе падман, што гэта не біяграфічна. Не аўтабіяграфічная штука, так, гэта гісторыя пра канцэпцыю. Мяне ўвогуле было такое ўражанне, што вось гэтая бюракратыя, да якой я хацела перайсці, яна проста, атрымліваецца, ускосна забіла чалавека.
Вот бюракратыя, за якой не споўнілася, не рэалізавалася яго мара. Мара не рэалізавалася не толькі праз бюракратыю, хаця яна цудоўна апісаная. Я вельмі люблю гэтыя раздзелы пра дзядзьку Вільні і пра тое, як гэты гарадскі свет бачыцца сялянскімі вачыма. Ну вось гэтае. Дзядзька прыходзіць у банк прасіць крэдыт. Кожны з нас, хто хадзіў у банк, можа гэта ўсё на сябе спраецыраваць. А там за доўгімі сталамі, у стол уткнуўшыся насамі, сядзяць пісцы, як гною кучкі. Скрыпяць іх пёрцы, ходзяць ручкі, трашчаць, як конікі на сене, ці тыя шашалі ў палене, заняты кожны сваім делам. Я вот не магу пасля коласа заходзіць у нейкія афіцыйныя установы, бо ёсць гэта сядзяць пісцы, як гною кучкі. І ну вось яно. У яго жывы абсалютна народны гумар, і ён цудоўным чынам гэта здольны зафіксаваць. Так а чаму ты кажаш, што мара спраўдзілася? Не, мара не спраўдзілася, колас не даў ёй спраўдзіцца, бо яму хапала досведу жыццёвага зразумець, куды яно павярнула. Мара яго пакалення пра незалежнасць не спраўдзілася і пра тое, каб жыць у сваім доме гаспадаром. І ён не дазваляе свайму бацьку спраўдзіць гэтую мару. І не будзе зямлі. Сялянства беларускае пра гэта марыла. Яно марыла пра гэта ў часы, калі колас выдаваў новую зямлю, і калі пачалася хутарызацыя, і было адчуванне, што ну вось яно прыйшло. Вось цяпер нарэшце зажывём, вот ён мой кавалак, дзе я гаспадар і дзе ўсё будзе добра. Пройдзе 2 гады і ва ўсіх забяруць ўсё, што было дадзена. І кепска будзе. І больш за тое, у той момант нараджаецца гэтае ўяўленне пра тое, што калі ў цябе нешта ёсць, калі яно тваё, то гэта знак бяды. Што ад гэтага трэба бегчы, ад гэтай не трэба гэтай зямлі, нічога табе там не трэба. Ведаеш, мяне гэтая паэма вяртае ў свет майго дзяцінства і вось гэтых маіх старых, сярод якіх я гадавалася летам, якія біліся за кавалак сваёй зямлі, якія клялі ўсіх проста за гэтую мяжу, не дай Бог, на маю мяжу нехта зайшоў там на 3 крокі адкасіў ад майго і гэтак далей. Ведаеш, што там цяпер? Лес. І я думаю, што калі б яны убачылі, што на іх поле, яны прыклялі сваіх дзяцей. Просто таму што для іх гэта было найвялікшай каштоўнасцю, якая гэтай каштоўнасцю быць перастала. І тут для нас гэта вялікае пытанне такое светапогляду і ментальнасці. Бо вот мы былі сялянскай нацыяй, вот з такім наборам каштоўнасцю, якія нам колас апісвае. Ці сталі мы гарадской нацыяй? Які набор каштоўнасцю ў гэтай нацыі? А за што яна трымаецца, гэтая нацыя? І ўласна, мне здаецца, што мы недзе там вот падвіслі у міжсветці. Ні туды і ні сюды. І нібыта туды мы вярнуцца не можам. А што ў гэтай вёсцы рабіць? Хаця я страшна люблю назіраць за людзьмі, якія вяртаюцца, адбудоўваюць дом і ствараюць для сябе гэты космас. Сама? У мяне садзік пасаджаны. Я спадзяюся калі-небудзь яго ўбачыць яшчэ. Так атрымліваецца важнасць новай зямлі і прычына, чаму яе размясцілі ў школьнай праграме, это ў тым, што гэта фіксацыя пэўнага часу, адлюстраванне традыцыі і, напэўна, адлюстраванне таго, што было перад пераломным момантам. І так, і яшчэ глыбей. Бо мы размаўлялі пра літаратуру як інструмент, які дае нам мадэлі паводзіну. З кім сябе можна атаясаміць. І калі мы бачым беларускую вёску, дурны мужык, каўтун у валасах, краему бедны, гола поля, ты ляжыш як сірата. Просто хочацца ад гэтага бегчы як мага далей і нічога загульнага з гэтым не мець. Вот у коласа гэта абсалютна іншая гісторыя. Ён стварае гэты прыгожы свет, абсалютна гарманічны, які жыве па сваіх законах і куды хочацца. Я вот часам, узгадваючы сваё дзяцінства, узгадваю, як бабуля зранку пекла бліны, і мы ўнукі выстройваліся там з гэтымі талерачкамі, і гэта для мяне моманты шчасця просто. Бо ўсё было як след. Вось яно, калі табе пашчасціла з першым блінам, а яна яшчэ магла гэты блін пасыпаць цукрам і запячы, это все, тады кароль раёна. А яшчэ калі ў талерку са слонікам, все. Тады дзень задаўся. І я вельмі сумую па гэтым свеце, па свеце дзяцінства, нявіннасці, свеце прыгожым абсалютна. І колас стварае гэты свет прыгожым. У часы,
калі гэты свет трэба было паказаць, ужо пачалася, да, падрыхтоўка да яго знішчэння. І тэндэнцыя літаратурная нам пра што казала? Пра ідыятызм вясковага жыцця. Яго трэба паказваць так, каб было зразумела, навошта ён будзе знішчаны. Колас гэтаму стварае альтэрнатыву вялікую, прыгожую альтэрнатыву. Новая зямля, па сутнасці, гэта паэма пра страчаны рай. Ёсць такая інтэрпрэтацыя біблейская назвы гэтай паэмы, якая нас адсылае да апакаліпсісу, пасля якога будзе новае неба і новая зямля. І вось яна, новая зямля, вось гэтая райская, у якой мы ўсе апынемся пасля страшнага суда. Вот беларуская новая зямля, яна такая, як у Коласа. Там, дзе ёсць гэты квасік, ад якога слінкі цекуць. Прычым, мне здаецца, што у Купалы было б новае неба. Ён такі дыянісійскі паэт. Весь на разрывах, касмічны, трагічны такі. А Колас сялянскі сын, што важна, да? Ён у гэта не гуляе. Ён не пераапранаецца, ён у гэтым вырас. Ён такі апаланічны, ён страшна гарманічны, рацыянальны, рахманы, зямны. У Купалы новае неба, у Коласа новая зямля. Дарэчы, пра квасік і штосьці больш моцнае. У мяне быў выпадак, калі я са сцэны, там, можа быць, больш за 100 чалавек, сказала, што Якуб Колас п'яніца. Да. Я, карацей, у школе удзельнічала там у адной алімпіядзе, конкурсе, і моя была задача выйсці на сцэну і расказаць прыгожы верш. Там шмат было удзельнікаў. І сэнс у тым, што гэта імпрэза расцягнулася прыкладна на 3 гадзіны. І ўсе выходзілі і расказвалі розныя вершы. І збольшага гэта былі вершы пра вайну, ці там пра радзіму, ці які-небудзь на рускай мове там Маяковскі, Евтушенка, Раждзественскі. Ну і карацей, я падрыхтавала верш Якуба Коласа, і ён называўся «П'яніца». І чамусьці мяне, хаця я на літару Б і прывыкла заўжды ў журнале быць там першай, другой, паклікалі ў самым канцы. Не знаю, можа, яны записывалі Якуб Колас, і было я. І у выніку, як мне пасля распавядалі, што я выйшла на гэтую сцэну, у меня было на галаве какое-то гнездо, перакручаная задам наперад спадніца. Я ледзь там пракавыляла, тому што я 3 гадзіны праседзела і была падлеткам. Ну, уявіце, падлетка зачыніць на 3 гадзіны ў нейкай зале слухаць вершы. І у выніку я выйшла, сказала: Якуб Колас, п'яніца. І гэта ўжо парвало зал. Ну, а там яшчэ верш такі вельмі смешны, пабытовая такая замалёўка, як «Годзе, жонка, ну, не лайся, больш гарэлкі, а не ў зуб. Калі вып'ю я хоць кроплю, бі мяне, цягай за чуб. Сам, нябож, я добра знаю, што з гарэлкі свет гарыць. Цьфу, паскудства, цьфу, брыдота, хоць зарэж. Не буду піць». Так прад жонкай спавядаўся пасля выпіўкі Тарас. Ну, на гэты раз павер мне, каб я жыў астатні раз. Ой, не раз я гэта чую. Заракалася свіня за вугол хадзіць, Тарасе. І табе не веру я. Ты не верыш? Эх, Марылька, хочаш, я іду ў заклад. Залажэмся на цікавасць. Ты прайграеш, як бог свят. Тьфу, пад грудзі падпірае. Кішкі зблытаны ў камяк, а ў роце, каб ты знала. Фэ, які нядобры смак. Галава, як малатарня. Быццам хто завёў там млын, а ўсё грышка недавярак. Каб ён спух, сабачы сын. Як прусак, што з'еў бураксы, ходзіць, плёвае бядак, і да жонкі падыходзіць. Се вантробы мне чарвяк. Слухай, золатка, голубка, стаў пакорненькі Тарас. Прынясі апахмяліцца, каб я жыў астатні раз. Блин, я нават не забыла, капец. Гэта прыкмета таленту. Вот калі яно так чапляецца, што прайшлі гады, а яно лёгка ўсплывае ў памяці. Якуб Колас. Сымон музыка. Што я першае прачытала? Гэта эпіграф, каму прысвячае Колас
свой твор беларускай моладзі, сваю паэму прысвячаю. Я паглядзела, колькі там старонак і падумала, ты занадта добра думаеш пра беларускую моладзь, якая дачытае гэта ўсё да канца. Таму што тут у мяне такая ж была праблема. Мне было цяжка ўсё гэта чытаць, і я лічу, што гэта шматслоўна, што гэта занадта шмат апісанняў прыроды, якія зліваюцца ў нейкае штосьці аднолькавае, незразумелае, і я шчыра вам скажу, што я прапускала ўжо там дзесьці сярэдзіне. Ай-яй-яй, Даша. Гэта Ай-яй-яй. З іншага боку, мне падабаліся тыя апісанні, калі яны былі вось на пачатку раздзела, і яны як бы прарочылі, што будзе далей. То бок там такі прыём, як жа ён называецца? Калі праз прыроду аўтар намякае, што там будзе з галоўным героем. Там, што вось лісцік, ён там ляцеў, адарваўся, ці там жолудзь збілі куляй. Это алегарычныя такія штукі, якія былі патрэбныя яму для... Так, вось гэта для я таго, яшчэ змагла распавесці. Але вось там усярэдзіне, што было, таксама, я проста паглядзела, калі Ганна чакае Сымона, галоўныя героі, там, можа, 3 ці 4 старонкі я чытала ў электронцы, чыста што там за узоры на вакне. 3 ці 4 вот А вот старонкі. глядзі, якая важная штука, калі вот ты захочаш аднавіць узоры на вакне, допустим. Што значыць аднавіць? Калі, допустим, аўтар апісвае фіранкі, як яны там выглядалі, все страчана. Так, хопа, коласа ўзяў, пачытаў і ведаеш як. З гэтага пункту гледжання окей, як помнік. Што, вот у новай зямлі таксама цэлае, вот і апісанне, як яно павінна Я быць. читаю літаратуру, я хочу таксама неяк насалоджвацца і хочу сачыць за сюжэтам, тому што я яго забывала, калі я чытала столькі апісання ўсяго на свеце, якое паўтараецца, дарэчы. Я ўвогуле, чытаючы гэтыя творы Куба Коласа, узгадала верш Андрэя Адамовіча. Парады маладому верлібрысту, хай Колас не верлібрыст, а пра тое, што колькі плоціць Андрэю Адамовічу? $3,75 за радок, а Рыжкову $12,20. І вось колькі плоціць Коласу, мне было цікава, каб так шматслоўна ўсё гэта распісаць. Гэта таксама вяршыня і пэўнае падагульненне тэмы. Насамрэч, калі зірнуць шырэй на нашаніўскую літаратуру, у іх там ва ўсіх быў нейкі пункцік. Вот яно як з Богушевіча павялося з гэтымі музыкамі. Да, мы пачалі з гэтага дудкі і смыка, і вот вырашэнне тэмы. Сымон музыка як квінтэсэнцыя ўсяго. Гэта вельмі такая важная тэма для літаратуры, праз якую гэтыя людзі адрэфлексоўвалі свае ўласныя праблемы. Вот ты быў нармальны сялянскі хлопец. Я б сказала, што ён быў не той, каб нармальны. Не, я пра Коласа. Пра Коласа. У дадзены момант. І пасля хопа, і пачаў пісаць нейкія вершы. Як з пазіцыі сялянскай ментальнасці гэты занятак увогуле ўспрымаецца? Дармаедства, туніяцтва. Праца – гэта праца фізічная, безумоўна. Любая інтэлектуальная праца ўсур'ёз не ўспрымаецца. Вот тое, што мы з вами зараз робім, это абы што. Насамрэч, гэта не праца. Мы просто мянцім языком. Не сенка пераварачваем грабелькамі і не буракі полем, а займаемся абы чым проста. Марнаваннем часу. І гэта была вялікая праблема для гэтага пакалення. Бо яны сутыкнуліся наўпрост з вось гэтай праблемай іншасці сваёй. Калі яны у абсалютна неспрыяльны час вырашылі быць беларускімі пісьменнікамі, у краіне, дзе немагчыма было выдаць беларускую кніжку. То бок з пазіцыі сялянскай ментальнасці займацца няма у літаратурнай мове такіх слоў. Мне падаецца, што і зараз не толькі сялянскай ментальнасці, для многіх больш такога сталага ўзроста маіх бацькоў, гэта нейкія забаўлянкі, цацанкі, а не нейкая праца. І літаратура праз розныя тэксты спрабавала гэта нейкім чынам для сябе ўкласці. Літаратура, людзі, якія яе рабілі. Гэта тэма гусляра, гэта будзе ў раскіданым гняздзе ў вобразе Данілкі, гэта будзе ў Змітрака Бядулі, божа, габрэйскі хлопчык, які пачаў па-беларуску пісаць. Это проста з дубу ляснуцца. Ні на ідышы, ні на іўрыце, ні нават па-руску, на нейкай згойскай незразумелай мове, якая не прынясе табе нічога, апрача праблем. І для Коласа гэта таксама вельмі важная паэма, бо ён піша пра сябе. Ён піша пра свой досвед
іншасці і таго, як грамадства не самае развітае, скажем прямо, да гэтай іншасці ставіцца. Піша казку, правда, бо Сымон Музыка гэта казка пра ініцыяцыю мастака. Пра мастака, прычым музыку, што важна. Бо ў нас у літаратуры мастак гэта найперш музыка. І гэта мастацтва дадзенае ўсім нам. Спяваюць нават жабы ў каляіне, як пісаў Максім Богданович, што ўжо пра нас казаць. І, уласна, якое мы ўсе разумеем, незалежна ад мовы, на якой мы гаворым, можна зразумець настрою любой песні, якую мы з вами слухаем, якое можа быць утылітарным, якое не патрабуе інструментаў, бо можна граць на дудачцы, зробленай самастойна, з якога вырастае мастак. І вот у нас Колас нам апісвае вобраз гэтага хлопчыка, ізгоя сваёй уласнай сям'і, які ў дачыненні да сябе чуе лепш бы ты не жыў, Сымон. Ой, гэта жах. Я чытала, мне ажно сэрца сціскалася, як так бацькі настолькі неэмпатычныя, без любові ў сэрцы да роднага дзіцёнка і настолькі траўмуюць яго гэтай нелюбоўю. Я не знаю, гэта так вельмі жорстка. Бо ты рукі, ты не нешта іншае, да? Тут адбываецца вось гэтае. У сям'і столькі-то ратоў, і таму павінна быць столькі-то рук для таго, каб гэтую сям'ю утрымліваць. І, уласна, ён нам піша гэтую казку пра хлопчыка, які вельмі дзіўна бачыць свет. І Колас цудоўна гэта апісвае. Як гукі гэтыя, да, сплятаюцца ў мелодыю. Ёсць вось гэты наш герой, які праходзіць этапы ініцыяцыі. Побач з ім яго памочнікі, звычайна дзяды, ён такі Іванушка, да, які сыходзіць у цёмны лес для таго, каб з гэтага лесу выйсці і нейкім чынам спасцігнуць, для чаго гэтае мастацтва. Так, я заўважыла, што вось кожнае гэта кола, якое ён праходзіць з нейкім дзядком. І ўвесь час нейкія дзядкі спрабуюць яго чамусьці навучыць, ці ён сам з сітуацыі вучыцца. Прычым адзін дзядок быў не вельмі добры, такі прыклад, але так, гэта... Ён рухаецца па гэтым коле з дзядкамі па сацыяльнай лесвіцы, бо ён пачынае ад жабрака, заканчвае панам. То бок ён ідзе ўверх, спрабуючы зразумець, у чым сэнс мастацтва, у чым сутнасць мастацтва. Мне падаецца, што тут яшчэ Колас спрабуе распавесці пра пераемнасць, якая можа быць не ў сваякоў, а можа быць проста як пераемнасць пакалення. Вось гэта чужы дзед. Ты яго там, не знаю, першы раз бачыш, але ён табе нейкую навуку дае і перадае свой досвед. І тут вельмі на кантрасце ягоныя стасункі з бацькамі ў гэты момант. То бок, што ў іх ніякай пераемнасці, што яны... Патрэбен все-таки падкаст псіхатэрапія, там, я не ведаю, кожны раз мы да гэтага вяртаемся, што нам тут патрэбен трэці, які ўсё раскладзе. Так. І, канешне, вось гэтае яго пераўтварэнне, трансфармацыя як героя, хаця калі вось быў трэці эпізод, як ён уже пайшоў да пана ў замак, пасля сустрэчы з Ганнай, яго каханай, мне так было дзіўна, а чаму ён згадзіўся, чаму ён там не знаю. Там ён, канешне, быў са стрэльбай, але ён спачатку, ён быў са стрэльбай, гэта пан, я маю на ўвазе. І ён яго там запытваў нейкія больш-менш адэкватныя пытанні, бачыў, хто граў на скрыпцы, а ты сам хто будзеш, дзе, што. То бок, можа быць, я не вельмі разумею тыя часы, вось той свет. Мне падаецца, калі б ён сказаў, я іду там дадому да бацькоў, тыпу, ўсё, я пайшоў, да вядзення, да пабачэння. Пан па-польску размаўляў, дарэчы. Ён бы і пайшоў, але ён неяк стушаваўся, спужаўся, падумаў, што ўсё, яго там ужо забіраюць, хаця пакуль што яго не забіралі. Мяне вось гэта засмуціла, і мне здавалася ўжо на тым узроўні, што у яго ёсць гэтая сіла сказаць, все, я іду дадому, у мяне ёсць план, хочаце вам сыграю, дайце мне грошы за гэта. Многа бачыла такіх падлеткаў, альбо такіх дзяцей, якія даросламу могуць сказаць, у мяне ёсць сіла, альбо у мяне ёсць свабода. Не той, каб ён павінен адказаць сілы і свабода, але тое, што ён сабраўся ісці да бацькоў, і я там з незнаёмымі размаўляць не буду, то так. А цяпер давай зробім папраўку на стагоддзя таму. Так, а яшчэ я зараз падумала зноў пра псіхолага, пра тое, ён жа быў такі вельмі няўпэўнены, яму бацькі не далі гэтай упэўненасці ў
у сабе і магчыма вось ён такі быў напужаны трапяткі у гэтай сітуацыі. Ну, гэта паэма пра пошук ідэнтычнасці, пра пошук сэнсу. Прычым паэма з вельмі цікавай гісторыяй. Ведаем, што Колас пачаў пісаць гэтую паэму паралельна з новай зямлёй. І гэта таксама яго аўтабіяграфія, але творчая аўтабіяграфія. Колас піша пра сябе як пра мастака, пра тое, як адбываецца яго сталенне, яго прыняцце таленту. Бо не кожны зноў жа здольны лёгка з гэтым абыходзіцца. Прыняць свой талент, а тое, што ты не валодаеш часам сабой. Калі тебе замкнула, ёсць натхненне і ўсё, і ты мусіш нешта пісаць, а не займацца нейкімі прыўкраснымі рэчамі. І, уласна, у 18 годзе з'явілася першая рэдакцыя Сымона Музыкі, яе можна пачытаць, яна перавыдадзеная да стагоддзя паэмы, вельмі прыгожа зробленая, бо можна паглядзець, як Колас гэты тэкст пасля правіў. Рэдакцыя гэтая ў савецкія часы не вельмі задаволіла па шчырасці цэнзараў і цэнзуру, бо Колас у гэтым тэксце быў максімальна шчыры. Гэта тэкст рэлігійны. І ў нейкі момант пасля Божы свет стаў гэтым светам. Колас выказваецца, як і ў новай зямлі з нагоды палітычнай сітуацыі і геапалітычнай сітуацыі беларускай, бо ёсць такая, мне здаецца, трошкі нацягнутая інтэрпрэтацыя адносна таго, што Сымон вот гэта мастак, а Ганна гэта Беларусь, і вось як бы тут ёсць адносіны мастака з яго радзімай і гэтак далей. Мне здаецца, што сава на глобусе гэта ўсё, але тым не менш, у 18 годзе мы маем з вами у гэтай паэме абсалютна нешчаслівы фінал, бо Колас забівае Ганну. І можна меркаваць, што ён думаў пра сітуацыю 18 года ў такім выпадку, калі мастацтва не здольнае выправіць. Мастацтва не можа выправіць гвалт, бо Ганна памірае ў выніку гвалту, які з ёй адбываецца. Коласа... Прабач, гэта была першая рэдакцыя, так, якая не выйшла. Яна выйшла, і ўсе забылі, што... Нет, пачакай. Першая рэдакцыя не выйшла, яе аднаўлялі па рукапісах і аднаўлялі з дапамогай сына, Кастуся Міцкевіча. А другая рэдакцыя, што з ёй? То бок была першая рэдакцыя, яе можна прачытаць у кнізе, выдадзенай Глебам Лабадзенкам. Вельмі прыгожае выданне, паглядзець, як дзейнічала цэнзура і самацэнзура пасля таксама. Коласа папрасілі гэты тэкст перапрацаваць, і ў 24 годзе ён паехаў у Кіславодск. Што цікава, паехаў разам з цэнзарам. Ён пісаў, а цэнзар вывучаў. Яны жылі ў суседніх нумарах, і карацей, Колас там, відаць, праз балкон яму пасылаў свой рукапіс. Цікава, хто за каго заплаціў? Ці яны разам плацілі за свой адпачынак? Як увогуле гэта яму прыйшла ў галаву? Больш за тое, цэнзар быў такі досыць стрёмны, таму што ён суправаджаў Коласа нават, калі той наведваў родных. То бок, яўна, што непрост быў гэты цэнзар, і Колас, дапрацоўваючы паэму так, каб яна задаволіла цэнзуру, называе яе ўжо няшчаснай паэмай, якая ўжо хай бы і правалілася куды-небудзь. А пасля адбываецца нейкая дэтэктыўная гісторыя. Колас вяртаецца дадому з Кіславодска. У яго з сабой вялізны чамадан. Ён жонцы скардзіцца пра тое, што гэты чамадан такі цяжкі, што калі яго трэба падняць на месца для багажу, яго развязваецца пуп. Пры гэтым, што Колас быў такі... Мажны? Мажны таварыш, да, скажам так. І па легендзе гэтую паэму, якая знаходзіцца ў чамадане, гэты рукапіс, у яго з цягніка крадуць праз вакно, выцягваючы гэты чамадан, які мажнаму чалавеку было складана падняць проста самому. І ёсць меркаванне, што недзе у адным цікавым будынку можа быць ляжыць гэты рукапіс, які ўзялі на дадатковую праверку. І ў 25 годзе выходзіць гэты кананічны. Трэцяя рэдакцыя, якую мы ўсе ведаем, якую збольшага чыталі, дзе ўжо няма рэлігійных матываў, дзе зніклі палітычныя погляды Коласа, дзе ён робіць шчаслівым фінал. І у гэтым шчаслівым фінале мы можам бачыць і веру ў тое, што з Беларусю ўсё будзе добра, хаця сумнеўна ў 25 годзе, і веру альбо адкрыццё Коласам сутнасці мастацтва. Бо сутнасць і тое, да чаго дарастае Сымон праз вось гэтае колы выпрабавання, праз якія Колас яго праводзіць, гэта лячыць душу. Бо ён сваім граннем лечыць душу Ганны, ён лечыць вар'яцтва. І мы мастацтвам можам вылечыць наша нацыянальнае вар'яцтва. Я вельмі на гэта спадзяюся.
Я, калі чытала, была такая напружаная і гнятлівая часам атмасфера, і я са школьнай праграмы вось тых часоў я не памятала, чым скончылася паэма. І я была упэўнена на працягу ўсяго чытання, што яна скончыцца кепска. І для мяне было прыемнае адкрыццё, што яна скончылася добра. У трэцяй рэдакцыі. У трэцяй рэдакцыі. Але ўсё ж такі. І зараз, калі ты расказала пра гэта ўсе рэдакцыі, я разумею, што ён-то канцоўкі памяняў, штосьці там выкрэсліў, але вось вся гэтая гнятлівасць, вся гэтая саспенс, трывога, яна засталася, і ці не думаеш ты, што такая канцоўка ўсё роўна выглядае крыху, тырчыць, можна сказаць, з гэтага твора, вытыркаецца. Пакуль ты гэта расказвала, які мне вобраз прыйшоў у галаву. Сымон Музыка — гэта дзіця, якое заблукала ў лесе. І вся гэтая паэма пра блуканне ў лесе. Як абрад ініцыяцыі. Да? Ты зайшоў, там то баба-яга, то яшчэ якая трасца, побач з табой памочнікі, якія табе дапамагаюць, ці перашкаджаюць ісці. І чым яна заканчваецца, што ты бачыш прасвет. Туды табе трэба ісці, каб выйсці. Але ці дойдзеш ты дадому, ніхто не ведае, бо ў цябе ёсць толькі шлях, і як у новай зямлі, да, што ён можа быць калі-небудзь злучыць нашы ўсе дарогі, але ты ў працэсе, няма фіналу. Ён прызнаваўся сам, што вось гэтыя паэмы былі для яго вельмі тэрапеўтычныя пасля выхаду з турмы. Калі пачалася дэпрэсія, ад усяго таго, што з табой адбылося, да, калі накрыла. Вось гэтая паэма, як ён прызнаваўся, не далі яму спіцца. То бок для яго гэта была вялікая тэрапія. Я не скажу, што я фанатка Коласа. Сымон Музыка мне спадабаўся больш, чым новая зямля. І я радуюся таму, што гэтыя творы і, ў прынцыпе, Куб Колас натхняе іншых творцаў, тыпу Віталя Рыжкова на верш пра двух скрыпачоў ці Сергея Башлыкевіча на песню пра Сымона. Таксама Ён стварыў архетып. Так, і ён вельмі моцна праходзіць праз гады беларускай культуры. А яшчэ ў Купалаўскім тэатры раней быў вельмі прыгожы спектакль «Сымон Музыка», можна паглядзець у запісе.